Улады ўзмацняюць кантроль над сацыяльнымі сеткамі TikTok і Threads. Тлумачыцца гэта клопатам пра дзяржаву, бяспеку, сацыяльнай адказнасцю і іншымі напышлівымі аргументамі. Насамрэч, усё значна прасцей. Там, дзе свабодна цыркулюе інфармацыя, няма месца дыктатуры і інтэлектуальнай шэрасці, якая ў Беларусі называецца дзяржаўнай ідэалогіяй. У цывілізаваных краінах не палохаюць сваіх грамадзян з экранаў тэлевізараў за неправільныя думкі, а займаюцца правой асветай і адукацыяй. Але ў Беларусі афіцыйныя каментатары права ў казённай форме не саромеюцца адкрыта пагражаць усім, чые выказванні ім не падабаюцца. З аднаго боку, это сведчыць аб поўнай дэградацыі дзяржаўных інстытутаў, якія пакліканы ахоўваць права. З іншага, аб катастрофе, якая спасцігла прававую культуру і ў цэлым сістэму заканадаўства Беларусі. Фразы аб адказнасці за распаліванне сацыяльнай варожасці, заведама хлуслівыя паведамленні аб небяспецы гучаць фармальна правільна, але ў беларускім кантэксце выглядаюць недарэчна, бо не маюць сур'ёзнай правовой аргументацыі. Я б параіў прадстаўнікам дзяржаўнага апарату Беларусі пачаць уласную прававую адукацыю з простай, але глыбокай па сэнсе аксіёмы. Свабода выказвання абараняе не толькі зручныя і бясшкодныя думкі, якія вам падабаюцца, лашчаць ваш слых, супакойваюць і расслабляюць, але і тыя, што абражаюць, шакуюць, выклікаюць дыскамфорт, непакой і нават моцна турбуюць. Усе мы розныя, і права павінна абараняць меркаванне кожнага з нас. Агучаны тэзіс з'яўляецца адным са шматлікіх стандартаў права, замацаваных у рашэннях Еўрапейскага суда па правах чалавека.